Гэта ўжо традыцыя. Пасля падвядзення ўсіх вынікаў сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна з адпаведнай справаздачай перад дэпутатамі выступае старшыня абласнога выканаўчага камітэта. Прычым на гэты раз удзел у пасяджэнні прынялі і дэпутаты нацыянальнага сходу ад Гомельшчыны. Кажуць, што нягледзячы на загружанасць у парламенце, за сітуацыяй на малой радзіме сочаць уважліва і пастаянна. Результаты Гомельской области есть. Да, есть проблемы, что сегодня вопросы по нефти, у нас загружены заводы. Но вместе с тем, как и везде, есть свои проблемы. Но активно кадры работают. А самое главное, выручка на человека, экономические результаты работы. А будут эти результаты, выпуск промышленной продукции, строительство, будет достойная заработная плата работников. Старшыня Гомельскага аблвыканкама таксама кажа аб наяўнасці праблем у эканоміцы, але падкрэслівае. Па выніках мінулага года па цэлым шэрагу пазіцый рэгіён у краіне сярод лідэраў. Па рашэнні Рэспубліканскай канфедэрацыі прадпрымальніцтва наша вобласць лепшая для вядзення бізнесу. Бюджэт захоўвае сацыяльную накіраванасць, а ўзровень беспрацоўя летась склаў 1% ад колькасці працаздольнага насельніцтва. На Гомельшчыне самая малая сярод абласцей краіны колькасць стратных прадпрыемстваў. Нават будаўнічая галіна, дзе летась азначалася скарачэнне аб'ёму вытворчасці, атрымала прыбытак у 23 мільёны рублёў. І гэта таксама лепшы паказчык у Беларусі. По итогам 2016 года народохозяйственный комплекс региона, несмотря на очевидные трудности, сработал стабильно. По количеству выполненных прогнозных показателей, установленным правительством, которые входят в матрицу задач обисполкомов, наш регион делит лидирующие позиции с Брестской и Гродненской областями. Из 11 доведенных показателей в области не выполнено 4. Бадай самыя значныя складанасці ў эканоміцы рэгіёна звязаны з праблемамі двух буйных прадпрыемстваў – беларускага металургічнага і мазырскага нафтаперапрацоўчага заводаў. Разам з тым, за мінулы год на Гомельшчыне створана больш як 700 новых прадпрыемстваў, прыкладна чвэрць якіх у прамысловай сферы. І такая лічба. Па выніках апытання амаль 80% жыхароў вобласці адчуваюць сябе ў бяспецы як дома, так і на вуліцы. Што тычыцца гэтага года, галоўная задача для органаў улады ўсіх узроўняў – паляпшэння сітуацыі ў эканоміцы. Урэшце, гэта адзіная магчымасць росту дабрабыту. Актуальным остается наращивание и глубокая диверсификация экспорта, а также эффективная модернизация действующих предприятий, в том числе путем привлечения прямых иностранных инвестиций. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».